у эфіры беларускай свабоды. З вами Віталь Цыганкоў. У жывым тэлеэфіры перадача «Вынікі дня». Галоўныя тэмы дня і нашай сённяшняй праграмы. У Ленінскім судзе Магілёва адбываецца працэс над зняволеным Андрэем Бандарэнкам. Былому кіраўніку праваабарончай установы «Платформа», тэрмін зняволення якога заканчивался паслязаўтра, пагражае яшчэ да 2 гадоў пазбаўлення волі за непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы. Супраць актывіста Вячеслава Касянерова завялі крымінальную справу па артыкуле хуліганства за пятлю на скульптуру гарадавому. Былому фігуранты справы графітыстаў пагражае пазбаўленне волі на тэрмін да 3 гадоў. 28 сакавіка КДБ затрымаў яшчэ аднаго меркаванага фігуранта справы Белага легіёну, 25гадовага навуковага супрацоўніка Нацыянальнага гістарычнага музею Александра Земніцкага. Затрыманага, які адмаўляўся назваць сваё прозвішча, 28 сакавіка асудзілі на 15 сутак за непадпарадкаванне міліцыі і дробнае хуліганства. Сваякі пацвердзілі ягонае прозвішча Валер Тимошенко. Брытанскі журналіст Філіп Уорвік 25 сакавіка правёў 6 гадзінаў у аддзяленні міліцыі. Цяпер ён распавёў пра тое, як яго там збівалі і адмаўляліся паведаміць пра ягонае затрыманне ў брытанскую амбасаду. 72 дэпутаты Еўрапейскага парламенту даслалі ліст пра сітуацыю ў Беларусі прэзідэнтам Рады Еўразвяза і іншым еўрапейскім структурам. Яны заяўляюць, што Еўразвяз павінен павысіць аб'ёмы падтрымкі грамадзянскай супольнасці, незалежных медыяў і дэмакратычных сілаў Беларусі шляхам поўнага прыпынення фінансавай падтрымкі беларускага ўраду і іншых дзяржаўных структураў. Так выглядаюць галоўныя тэмы сённяшняга дня, і адразу скажу, што больш падрабязна пра іх вы можаце прачытаць на сайце беларускай свабоды свабода.орг. Малдафронтавец Роман Васильев, удзельнік абароны курапатаў, быў затрыманы 23 сакавіка ў сябе на кватэры. Як звычайна прыйшлі людзі ў цывільным, прыдзівілі ордэн на ператрус. Паводле жонкі Романа Касі, яго абвінавачваюць у навучанні ці падрыхтоўцы асобаў для ўдзелу ў масавых беспарадкаў. Паглядзіце наш сённяшні сюжэт з кватэры Романа і Касі Васильевых. Кіры 3 гады, таму ўсё ёй, безумоўна, не патлумачыш. Але я ёй распавяла, што нашу цудоўную краіну захапілі злыя тролі і пасадзілі хорошых людзей у турму. Кіра – дачка Романа Васильева, які сядзіць у СІЗА КДБ. Роман Васильев – маладафронтавец, падазраваны ў падрыхтоўцы масавых беспарадкаў перад акцыяй 25 сакавіка. Турма – гэта месца, дзе мусяць сядзець кепскія людзі, але паколькі кепскія людзі ў нас сядзяць не там, то пасадзілі ў турму хорошых людзей, што тат абавязкова хутка вернецца. Вось гэта я ёй распавяла, і яна быццам бы зразумела. Ну і я ўсім, у каго ёсць дзеткі, раю чытаць Чыпаліна. Там все цудоўна апісана. Вся наша сітуацыя, там як з Беларусі спісана. Так, я ж увазіла Кіру на 3 дні. Якраз падчас, каб яна не бачыла гэтага ўсяго. Я вельмі перажывала, што яны могуць прыйсці ноччу, напалохаць дзіця. Я вельмі перажывала, што могуць Рому біць, а калі б яны яго білі ў прысутнасці нашай сабакі, то ўсё бы закончылось вельмі кепска для ўсіх. Таксама дазваляюцца арэхі і сухая садавіна, акрамя чарнасліва і ізюма. Ну, гэта ўсё прапісана в іх нарматыўных дакументах, спісах, там все вісіць унізе, можна сфотаграфаваць і дома спакойненька збіраць. Цыбуля, арэшкі, ну і дазваляецца кіпяцільнік. Вельмі такая, думаю, карысная рэч. Вось. Вот абярем з сабой на всякий выпадак. Ну і заява. Я думаю, што гэта звязана з тым, што трэба была страшная карцінка па тэлебачанні. З якога-небудзь Белага легіёна лёгка лепіць страшную карцінку. І нацысты, і што толькі не прыдумаць можна пра іх. Тое ж самае пра малады фронт. Я думаю, што гэта проста з-за таго, што яны такія. Вобраз можна стварыць негатыўна лёгка з іх для насельніцтва. І ўсё. Але цікава, чаму падзялілі малады фронт і Белы легіён. Белы легіён жа у амерыканцы, малады фронт на валадарцы. Ну, дзіўна, адна і тая ж справа, па ідэі, мусіць быць адны і тыя ж падыходы. Але вось неяк так падзялілі, і цікава, з чым гэта звязана. Вельмі складана, калі ўсе пачынаюць казаць: да, выпусцяць заўтра, да нічога не будзе, ну скуль вы ведаеце. Гэта вельмі цяжка, гэта цяжэй, чым калі кажуць, да будзе сядзець 3 гады. Усё ж такі, беспадстаўны аптымізм, ён цяжэй. Ну, канешне, спадзяюся, што хутка закончыцца, канешне, спадзяюся.
але варта быць падрыхтаванымі да горшага. Таксама паводле самай апошняй інфармацыі, якую паведаміла Кася Васильева ў сацыяльных сетках, сёння яна атрымала ліст з-за крату ад свайго мужа Рамана. А зараз пераходзім да размовы з нашым госцем сённяшняга эфіра. Гэта Павел Северынец, славуты палітык, старшыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя». Павел, добрый вечар. Добрый вечер. Я ведаю, што самі вы выйшлі на свабоду 27 сакавіка пасля 15 сутак арышту за ўдзел у маршы нетуніяцаў 12 сакавіка ў Оршы. І ваша затрыманне тады фактычна здымалася ў жывым эфіры. Але маё пытанне, вы, на жаль, ужо маеце даволі сур'ёзны і сумны досвед знаходжання ў зняволенні в самых розных установах. Чым у гэтым сэнсе вылучалася ў горшы ці ў лепшы бок Орша? Як там было? У горшы было як у звычайным ізалятары. Адзінае, што, скажем так, нагрузіла мне галаву, гэта 15 сутак без перастанку расійскай папсы праз мясцовую радыёстанцыю, якая балаболіць там у кожнай камеры. Можа, гэта для вас такое адмысловае катаванне прыдумалі, ведаючы ваше стаўленне да расійскай папсы? Вось, на жаль, транслявалі гэта па ўсіх камерах і па ўсім ізалятары. Акрамя таго, быў даволі дзіўны падбор асобаў, з якімі даводзілася сядзець адныя выходныя. Адзін хлопец ДНР, другі яры прыхільнік Савецкага Саюза, трэці татарин, то бок падабралі, будзем так казаць, кампанію, в якой было б не сумна сядзець. Вось. Ну а ўсё астатняе, ізалятар як ізалятар. Дастаткова строгія такія правілы, але стаўленне было досыць карэктным, бо людзі разумелі, што, па-першае, это загад, а не закон, а па-другое, медыйная асоба, і тут трэба асцярожна. Мала хто праз год прыедзе, у якой якасці. Была некая магчымасць сачыць за падзеннямі? Фармальная ці нефармальная, легальная ці нелегальная? Дайшло некалькі газетаў «Народная воля». Лісты аддалі толькі напрыканцы 15 сутак і заходзілі хлопцы з волі. Вось яны в асноўным паведамлялі навіны. Усе зараз глядзяць соцсеткі, усе глядзяць YouTube, Белсат і Свабода фігуравалі неаднойчай крыніцы інфармацыі у следчым ізалятары сярод тых, хто там сядзіць, уявіце сабе. Раней такое было наўрад ці магчыма. Ну і давайте перейдем на нейкіх палітычных справаў. БХД разам з іншымі партнерамі па кааліцыі яшчэ да падзеяў 25-го заяўляла, што трэба працягваць пратэсты, і нават былі абвешчаныя дні канкрэтных акцыяў у розных гарадах Беларусі. Што-небудзь змянілася ў вашым стаўленні да гэтага пасля сумных падзеяў 25-26 сакавіка ў Менску і ў рэгіёнах? Заўтра, 16 гадзіне, мы праводзім арганізацыйны камітэт чарнобыльскага шляху. І чарнобыльскі шлях 26 красавіка, я думаю, пройдзе як належыць. Это будзе шматлюдная масавая акцыя. 1 траўня мы абавязкова падтрымаем тую акцыю з сацыяльнымі лозунгамі, якая зараз рыхтуецца. І падрыхтоўка будзе ісці як мае быць. Акцыі ў рэгіёнах, калі будзе мясцовая ініцыятыва, будуць, безумоўна, падтрымлівацца. Таму што вось гэтая хваля пратэстаў, якая ідзе, это знак новай эпохі, это знак новага этапу гісторыі Беларусі. Калі беларускі народ становіцца зноў дзеючай сілай палітыкі, а не аб'ектам маніпуляцый. То бок вы так ацэньваеце, што гэтыя даволі жорсткія рэпрэсіі 25-26 гэтыя затрыманні сотняў людзей, ажно да 1000, яны не спыняць жаданне людзей, якія нездаволены жыццём, зноў выйсці? Магчыма, гэтых людзей будзе не так шмат, як спачатку пратэстаў, але гэтыя людзі будуць, па-першае, і па-другое, што адыграе ролю дэтанатара ў бліжэйшыя месяцы, мы не ведаем. Нікуды не дзеліся прычыны, па якіх людзі выйшлі. І калі ў Воршы я бачыў пенсіянераў альбо бабуляў, якія сухенькім кулачком трасуць у паветры і крычаць «Верым, можам, пераможам», Лукашенка ў адстаўку, я зразумеў, што это іншая якасць пратэстаў. Гэта не студэнты, інтэлігенты, якія пратэстуюць у Менску. І гэтых людзей запалохаць значна цяжэй. Адной з формаў, скажем, прадухілення гэтых пратэстаў з боку ўладаў гэта былі прэвентыўныя арышты на суткі альбо затрыманні лідараў апазіцыі. Вось адзін з іх, Владзімір Нікляеў, сёння выпісаны з берасцейскага шпіталя і вяртаецца ў Менск. Нагадаем, палітык быў затрыманы ў Берасці напярэдадні дня волі, калі вяртаўся з цягніком з Варшавы. У часе затрымання Нікляеву стала кепска, яго тэрмінова шпіталізавалі. Сёння, як было аб'яўлена, курс лекавання завяршыўся. І днём у шпіталі Владзімір Нікляеў адказаў на пытанне свабоды. Трохі не вытрываў, псіхануў,
І нават не тады, калі яны там мяне здзекчынілі, распраналі. Уладзімір Някляеў быў затрыманы ўночы 25 сакавіка. Падчас затрымання ён перанёс гіпертанічны крыз і быў шпіталізаваны. Скакаць змушалі, а тады, калі яны сталі прыдумляць эту шпіёнскую эту справу. Скакаць на вуст. Каб прынізіць, перш за ўсё. Ну і паглядзець, ці не схаваў я ў патайным месцы нешта такое, што ў Польшчы далі як плату за антыдзяржаўную дзейнасць. Затрыманне Някляеў называе выкраданнем і абскарджвае яго ў Генпракуратуры. Я падаў скаргу пра выкраданне. Перш за ўсё, мая матывацыя звязаная была не з тым, што трэба дамагацца нейкай ўсё-таки законнасцю ў этой краіне, нават не з тым, што гэта неяк дапаможа мне. Это я зрабіў выключна праз маю сям'ю і найперш праз жону. Бо зноў яна амаль што суткі была ў тым жа стане, у якім была 10 сутак у 2010 годзе. Таким чынам, Уладзімір Някляеў на свабодзе, сёння вяртаецца ў Менск, Мікола Статкевіч на свабодзе, але за кратамі застаюцца тыя цяпер ужо 27 чалавек, якія, магчыма, будуць абвінавачаны ў крымінальнай справе. Гэта пераважна сябры Белага легіёну і маладафронтаўцы. І якраз мы працягваем зараз размову з Паўлам Севярынцам, госцем нашага сённяшняга эфіра. Вы якраз звярнулі ўвагу на гэтую справу 27, ці справу Белага легіёна, паколькі, дарэчы, колькасць мяняецца сёння, новы абвінавачаны быў далучаны да гэтых абвінавачаных. І вы пісалі пра тое, што паводле вашай інфармацыі недавно еўрапейскія амбасадары абмяркоўвалі ў Менску пытанне стаўлення да Беларусі, і якраз тэма гэтых 27 нават не была пастаўлена ў парадак дня. І да чаго вы заклікаеце ў гэтай сувязі? Тут трэба разумець, што еўрапейцы знялі санкцыі і пачалі пацяпленне з рэжымам пасля таго, як былі вызвалены 6 чалавек. Зараз у нас можа з'явіцца пад 30 палітычных вязняў. І логікі ў тым, каб у гэтай сітуацыі працягваць перамовы пра супрацу з рэжымам, я абсалютна не бачу. Гэта будзе параза, гэта будзе крах еўрапейскай палітыкі ў Беларусі. Калі еўрапейцы праглынуць вось гэтую справу крымінальную, калі не вызваляць людзей. Таму наша патрабаванне вызваліць іх, і зараз трэба грукацца ва ўсе дзверы да заходнікаў, трэба грукацца ва ўсе беларускія дзверы для таго, каб гэтыя хлопцы выйшлі на волю. Ну, еўрапейцы могуць сказаць, што, напрыклад, калі затрымлівалі 25-х, гэта было вядома, мірныя дэманстранты, а тут яны нічога не ведаюць, па якіх абвінавачаннях, яны не маюць інфармацыі, маўляў, рана рабіць нейкія заявы, калі не мае інфармацыі. Пэўна логіка ў гэтым ёсць. Магчыма, у гэтым ёсць логіка, але аўтарытэтныя установы ў Беларусі, такіх згуртаванні беларусаў свету, альбо саюз беларускіх пісьменнікаў, якія цяжка абвінаваціць у палітычнай ангажаванасці, выступілі ў падтрымку вызвалення гэтых людзей. Ёсць асабістыя сведчанні, ёсць паручальніцтвы. Заўтра о 18 гадзіне у нас шырокі форум прысвечаны гэтай тэме, дзе будуць тым ліку і сваякі, тыя, хто займаюцца справамі гэтых людзей. Сітуацыя відавочная, таму што Зміцер Дашкевіч, хрысціянін, які рыхтуе збройныя масавыя беспарадкі, это просто нонсенс. І это ўжо давяла шмат разоў ягоныя справы ў плошчы, і ягоная папярэдняя крымінальная справа. Думаю, усе людзі здаровага розуму ведаюць, што за гэтым абвінавачаннем ніякага грунту няма. А па-мойму, па-вашаму, ці афіцыйны Менск не разумее, што гэта тая чырвоная рыса, пасля якой проста адносіны з Еўропай будуць адкінуты далёка, ледзь не ў 11-й год. Калі з'явіцца палітвязні, некалькі ці нават 20, тым больш, калі нават 20-30, то гэта проста, ёсць такі выраз, адразу сапсуе всю працу Міністэрства замежных справаў спадара Макея за 5 гадоў апошнія. Насамрэч, я думаю, што гэта тэст, гэта зандаж. Калі еўрапейцы гэта праглынуць, рэжым Лукашэнкі зусім распярэзаецца ў Беларусі. Калі гэта не пройдзе, так, будзе крок назад, хлопцаў вызваліць, і тады мы можам казаць пра вяртанне статус-кво в нейкім сэнсе. Але я думаю, што наступствам 25-га і наступствам гэтай крымінальнай справы павінны быць канкрэтныя санкцыі супраць такіх установаў, як Міністэрства ўнутраных спраў, КДБ, асабіста супраць тых, хто ажыццяўляў рэпрэсіі і судзіў людзей. Трэба вяртацца да гэтага спісу. Это не ёсць эканамічныя санкцыі, гэта ёсць санкцыі супраць карнікаў, якія ажыццяўляюць гвалт супраць народа.
Скажите, магчыма, калі вы ўжо казалі пра то, што можна рыхтаваць і чарнобыльскі шлях, ты 1 траўня, магчыма, гэтая тэма вызвалення гэтых людзей павінна стаць адной з галоўных для будучых акцый пратэсту? Безумоўна. Пасля разгону 25-го галоўнай тэмай робіцца салідарнасць. І гэта працяг масавых мітынгаў. Масавая салідарнасць як працяг масавых мітынгаў. Дзякуй вялікі. Сёння ў нашым эфіры госцем Павел Северинец, а мы працягваем наступнымі інфармацыяй, наступнымі сюжэтамі. Актывістка маладой Беларусі Наталья Попкова ў Берасці сёння павінна была выйсці пасля адбывання 7 сутак арышту за марш недармаедаў. Аднак аб 11 гадзіне яна не выйшла, а яе вывелі некалькі міліцыянтаў і пасадзілі міліцейскую машыну дзеля таго, каб павесці на псіхіятрычнае абследаванне. Вось як это адбывалася. Никто не издевается. Сейчас два наказа неповиновения. Ну, я же нормально сказал. Никто ее отпустят. Ее на самом деле отпустят. Я адвокату скажу, он приедет. Ну так приедет, конечно. Ну, Это же наоборот для нее же лучше вменяемостью проверить. нормально она вменяемая. Вот, Если вы издеваетесь над если человеком. будет основание, что ничего. вменяемое, это будет заключение эксперта. И Уже ее сколько отпустят. экспертиз было? Да, понимаете, это за 19 число. Когда еще 19 февраля Так ее недавно еще водили, я знаю. водили за месяц, то, что было в марте месяце, а это в феврале. Ну, просто издеваются над человеком. Ну, что я могу еще сказать? Вместо того, чтобы ее сегодня выпустить в 11 часов, ее повели на беседу, а потом вот, как сейчас мы увидели, услышали крики, да, везут опять на какую-то очередную, уже третью, на психиатрическую экспертизу. Праз некалькі гадзінаў Попкова, аднак, зноў была на волі, і вось што яна распавяла о свабодзе. Яны супакойся на мяне кажуць, я говорю, вы мяне пахішаеце, гэта незаконна. У нас ёсць пастанова вас прымусова даставіць. А калі не даставім, мы вас яшчэ на 3 сутак маем права затрымаць. Вось. І мяне павезлі ў судмедэкспертызу на Кіевку. Ну, там поразмаўляла з доктарам. Доктар сказаў, што ўсё добра, што я нармальны, адэкватны чалавек. Варта нагадаць, што Наталья Попкова адна з лідараў пратэстаў недармаедаў у Берасці. І 3 сакавіка яе ўжо перад маршам недармаедаў у Берасці змяшалі псіхіятрычную лікарню. Быццам бы пасля скаргі суседзяў, што яна нібыта хоча скончыць жыццё самагубствам. Пасля вызвалення в інтэрв'ю «Свабодзе» Попкова падкрэсліла, што думак пра самагубства ў яе ніколі не ўзнікала. Вы на хвалях свабоды у перадачы «Вынікі дня», і зараз пераходзім да наступнага госця нашага сённяшняга жывога эфіру. Нагадаем, што 27 сакавіка ў Ленінскім раённым судзе Менску быў прысуджаны да 15 сутак адміністрацыйнага арышту дырэктар арт-сядзібы, заснавальнік праекту «Сімбаль-бай» Павел Белавус. І разам з цяжарнай Кацярынай Маковіч, яго жонкай і госцем нашого сённяшняга эфіра, іх затрымалі 26 сакавіка, калі яны выйшлі на Кастрычніцкую плошчу. Кацярыну адразу выпусцілі прыблізна праз 10 хвілінак, і, магчыма, вось вы бачыце зараз, як адбывалася гэта затрыманне. Мы бачым Павла і Кацярыну, яны заходзяць в аўтазак. Павел яшчэ паспявае нешта памахаць журналістам. І, напэўна, з гэтага мы пачнем размову. Кацярына, вот это і 10 хвілінаў, што вы там тады адчувалі, і ввогуле з кім вы гаварылі, і што вы чакалі? Магчыма, это былі даволі моцны псіхалагічны стрэс для вас першы, вот это 10 хвілінаў. Добрый вечар. Ну, за гэтыя 10 хвілінаў, канешне, мы там спадзяваліся, што ўсё будзе добра, што нас, як і там многіх людзей, пакатаюць і выпусцяць. Вось. З намі ніхто не размаўляў, быў толькі адзін амапавец, які там гаварыў, што нам можна, што нельга рабіць. Вось. Ну, як бы ён з намі так размаўляў, каб будто мы там нейкія злачынцы вельмі страшныя. Вось. Ён казаў, каб Паша паклаў рукі на стол, таму што ён мог нешта там пад сталом пісаць ці здымаць, невядома. Ну, всё. А вас выпусцілі пасля таго, як вы ўсё-такі ці Паша давялі ім, што вы цяжарная? Не пасля таго. Яны адразу гэта ведалі, таму што Паша адразу ім гэта сказаў. Вось. Яны нас пракацілі там вакол плошчы пару кругоў, а потым перасадзілі ў іншы аўтамабіль. Вось. Пасадзілі нас па камерах, і ўжо толькі потым там па рацыі нехта там камусьці сказаў, што вось трэба дзяўчыну адпусціць.
Ну, 25-го, за дзень да гэтага, вы не здолелі взяць удзел у акцыі, але Павел здымаў гэта літаральна з вокна свайго працоўнага кабінету, і гэтыя кадры таксама былі даволі вядомыя зверху пра то, як адбываецца акцыя 25-го. І вы маглі это назіраць. Скажыце, можа быць, ваше ўражанне адрознівалася ад уражанняў тых людзей, якія былі на месцы падзеі? Вам зверху все было відаць, ну, скажем, з поўным маштабе? Ну, канешне, я думаю, што нашы ўражанні адрозніваліся, потому что калі ты знаходзішся ў эпіцэнтры такіх событий, то ну, як бы ты разумееш, што гэта, мабыць, страшнее, чым калі ты просто за гэтым назіраеш. Вось. Зверху мы глядзелі гэта як некае страшнае кіно, потому что такого я ну, вось, ніколі не бачыла. Калі ты бачыш, што гэтыя людзі ну, нічога не могуць зрабіць, тому што іх уже там узялі у Облогу такую. Так. І калі там пачалі ну, па громкаговорителю казаць, каб людзі разыходзіліся, ну, людзям просто некуды было ісці. Яны ўжо знаходзіліся ў цэнтры, ну, як бы заблакаваныя. Вось, конечно, мы за гэта назіралі і былі ўсе ў шоку. І тым не менш, 26-го на наступны дзень, калі некаторыя людзі заклікалі ў нядзелю 26-го в сацыяльных сетках прыйсці, і вы выпадкова, безумоўна, не выпадкова там аказаліся, то бок вы не адгаворвалі, разумеючы, чым это можа скончыцца, напрыклад, Пашу не адгаворвалі не ісці, так? Ну, я не могла яго адгаварыць, таму што я сама была салідарная, я сама лічыла, што трэба было ісці. Таму што мы, калі назіралі, што адбывалася 25-го, што столькі людзей былі там затрымленыя, конечно, некая акцыя солідарнасці павінна была быць. І ён мне казаў, што ты не ідзі, будь дома. Ну, я як бы сказала, ці мы ідзем разам, ці ніхто не ідзе. Ну, і вось мы пашлі разам. Ясно. Арцідзіба вядомая сваімі культурніцкімі найперш праектамі. У прынцыпе, і сам Павел Балаус сваіх інтэрв'ю і для Радыё Свабода, і для іншых СМІ все-таки пераважна гаварыў менавіта пра гэта, пра культурніцкія, нацыянальна-творчыя праекты і, скажем так, актыўна не лез палітыку. Вось то, што ён прыйшоў 26 сакавіка на плошчу. Гэта азначае, што такі проста быў эмацыйны, не магу не прыйсці. Ці сапраўды, можа, Паша ўжо і вы лічыце, што без палітыкі на сёння ўжо не абысціся адной культурай? Я лічу, што калі ты жывеш у нейкай там краіне, ты ну, ніяк не можаш быць не палітыкі. Ты заўсёды, у цябе ёсць нейкае сваё меркаванне, ты там выказваеш сваю пазіцыю. Вось. І, канешне, Паша абурыўся на ўсё гэта, і, як ужо кажуць, што пайсці страшна, а не пайсці сорамна. Яшчэ адзін новы опыт для вас – гэта назіранне за, скажем так, судовай беларускай сістэмай, ці можа назваць, як называюць некаторыя аглядальнікі, судовым канвеерам. І гэта таксама, напэўна, першы раз менавіта вашай сям'і тычылася. Што вот ўражанне адтуль? Мы ведаем, што ўсё праходзіла па стандартнай схеме, а мапаўцы, якія не затрымлівалі Пашу, сведчылі, вот як усё гэта ўспрынялі? Адэкватна ўспрымаць усё гэта вельмі цяжка, потому што ты разумееш, што ад цябе нічога не залежыць, ты разумееш, што ўсё, што б ты не казаў, гэта ну нішто. Там, калі яны ўжо адразу нешта вырашылі, калі яны ўжо затрымалі, яны павінны нейкі даць там прысуд. А апраўдаць уже яны не могуць, таму што гэта значыць, яны былі неправыя. Вось. Ну што, гледзячы на гэта ўсё, разумееш, што трэба, мабыць, часцей выходзіць на розныя акцыі салідарнасці, таму што назіраць за гэтым ну, немагчыма. Ну, можа, больш абурэнне ці нейкая, не знаю, гідота ад іх дзеянняў, ці, можа, наадварот, нейкі жах ад таго, што в якой краіне мы жывем, вот што пераважала, можа быць? Ну, канешне, абурэнне было, але мы усе разумеем, у якой краіне мы жывем. І мы разумеем, калі чалавек ужо яго затрымалі як бы ні за што, і кажуць, што ён там лаяўся матам, там вёў сябе агрэсіўна, ну, ты ўжо разумееш, што ты не можаш нічога з гэтым зрабіць. Вось. І што у нас адвакат быў, і наш адвакат, што б яна там не казала, гэта ўспрымалася як ну, інфармацыя для нас. Суддзя, ён не глядзеў ні відэа, калі яму паказвалі, ён глядзеў, як сябе людзі паводзілі ў зале. Нормально снямо просто глянуть то відео, яке вам показували, як ви спокійно ідете, не сопротивляючись, нічого не викрикуючи. Йому було не цікаво, йому було без розниці. І, може бути, таке більш практичне питання на закінчення. Як вам удалося нешта передати? Так само для вас це новий опит. Напевно, завсюди вже зараз можна прочитати, які там правила, що можна, що не. Як удалося вам скласти таку правильну передачу і принести? Ну так, дякуючи вельми шматліким людям, які
просто з вопытам дапамагалі як маглі, казалі, што трэба першую чаргу несці, што лепш там занесці. Канешне, мы яму перадалі, я ж не ведаю, яму там все перадалі ці не все перадалі, і зусім перадалі для яму. Ну, як бы, вось, заўтра пойдзе адвакатка к яму, і яна можа ўжо нешта там даведаецца. Вось. Ну і просто хацелася бы, конечно, падзякую вялікую выразіць людзям, якія падтрымліваюць. Такая вось акцыя зараз з'явілась у соцсетках, што калі вы жадаеце падтрымаць Паўла, і вельмі у нас шмат замоў, у нашым праекце «Сымбальбай» з'явілася, і мы за дзень не паспяваем іх там адпраўляць, потому што іх вельмі шмат, і людзі все падтрымліваюць і пішуць, што ось я прачытаў і вырашыў для сябе, што не магу там не прыйсці, нешта не купіць. Я думаю, это стане нейкімі сямейнымі жартамі у вас, што дзякуючы вашым суткам. Так. Ну, мы просто уже там у краме вырашылі, што з такой рэкламай хай бы просто выйшлі павольна. Дзякуй вялікі, Кацярына, жонка Паўла Белауса, які зняволены на 15 сутак пасля 26 сакавіка. А я нагадаю, што большасць людзей, зняволеных пасля гэтых вулічных акцый пратэста, знаходзяцца ў турме на Акрэсціна. І туды ўвесь час ідуць людзі, каб прынесці пасылкі, каб спрабаваць дабіцца сустрэчы і гэтак далей. Паглядзіце пра гэта наш сюжэт. Я не знаю, як я выжила, як я сёння тут стаю, якім чынам я сюды яшчэ даехала. Валянціна Сініцына прынесла перадачу на Акрэсціна для свайго сына, арыштаванага 25 сакавіка. Паехаў у Мінск з другом купіць тэлевізор. Дзе ён быў арыштаваны, я не знаю. Но дело ў том, што мы яго шукалі, званілі ў міліцыю, нам ніхто нічого не казаў. Я дуже хворая сэрцам. Вот. У меня остался один, старейший сын у меня погиб. Ну, передачу собрали, так, пенсия совсем невеликая. Вот. Я практически ничего не могу великого добавить в эту передачу. Собирали сябры, жонка, собрали. Ну, то есть, начиная от туалетной бумаги до им там вкуса, наверное, всяких там кроссвордов купил, сладости. Я просто смотрел на разрешенные списки, там эти орешки, всякие сухофрукты. Вынесел своему другу Валентину передачу. Как бы мне повезло, мы сидели в одном автозаке. Меня по итогу выпустили, ну, после 4 часов растяжки в центральном РОВД, а его, ну, получается, осудили. Кто крайний? Я. Хорошо. 7 суток. Жанчына, ей приблизно 55 гадоў. Яна прыехала з нясвежай, прыняла ўдзел у дні волі. Людзі, якія маглі б ей дапамагчы. І першую чаргу прывезлі б ей перадачу, яны таксама знаходзяцца зараз за кратамі. Таму вось я прыехала з Масквы, я ведала. Гэта сухафрукты, гэта каўбаса, гэта натуральны сок. Гэта таксама некія сродкі, гігіены. Адмовілі на той падставе, што вы не родны. Ну і наогул. Гэты будынак непрыемны, выклікае пачуцці, непрыемныя думкі. А калі яшчэ выходзяць міліцыянты, пачынае на ўсіх крычаць, бесцельна шатающийся: вон отсюда, отойдите отсюда. Жудасная картина. У краіне некі жах робіцца. І ўсё стварае гэта міліцыя. Так гавораць людзі каля турмы па вуліцы Акрэсціна ў Менску, куды яны збіраюцца, каб перадаць пасылкі арыштаваным, зняволеным за ўдзел у акцыях пратэсту. А я нагадаю, што ў эфіры «Беларускай свабоды» была перадача «Вынікі тыдня», і больш падрабязна пра все тыя тэмы, якія мы сёння вам распавядалі, можаце пачытаць і глядзець на сайце «Беларускай свабоды» свабода.орг. З вамі быў Віталь Цыганкоў.